Консульство Казахстана ў Брэсце працуе з 2012 года. На консульскім уліку па Брэскай вобласці знаходзіцца 420 чалавек. Асноўныя накірункі дзейнасці дыпламатычнага прадстаўніцтва – гэта абарона правоў і інтарэсаў грамадзян гэтай краіны, а таксама садзейнічанне развіццю супрацоўніцтва паміж рэгіёнам і Казахстанам. Абодва бакі станоўча ацанілі стасункі ў эканамічнай галіне. Так, знешнегандлёвы абарот Брэста з Казахстанам сёлета склаў $30 мільёнаў США, што на 1,5 мільёна болей за мінулагодні аналагічны перыяд. Горад над Бугам пастаўляе ў Казахстан прадукты мясной, рыбнай і малочнай вытворчасці, будаўнічыя матэрыялы, мэблю, ацяпляльныя печы. Значную частку казахстанскага імпарта ў Брэст складаюць каменны вугаль, а таксама нафтавыя газы і газападобныя вуглевадароды. Старшыня гарвыканкама Александр Рагачук знайшоў паразуменне з новым консулам Казахстана ў Брэсце Айдарам Шалбаевым у справе ўзмацнення і пашырэння шляхоў супрацоўніцтва, якія былі усталяваны яго папярэднікамі. Я надеюсь от нового консула дальнейших инициатив по именно экономической нашей взаимосвязи, хороших, серьезных культурологических проектов, культурных проектов. И думаю, что и дальше эта динамика отношений будет развиваться. Проектов очень много. У нас много совместных предприятий с Беларусью, причем многие из них, локации их находятся в Казахстане. Как сегодня на встрече подчеркнул господин мэр, мы все-таки идем впереди, скажем так, всех регионов Беларуси по товарообороту. Я приложу все усилия, которые возможны и, может быть, невозможны, для того, чтобы, скажем так, поддержать это все, и не спуститься вниз. Акрамя ўжо напрацаваных шляхоў супрацоўніцтва, абодва бакі мяркуюць магчымым адкрыццё і новых пунктаў для ўзаемакарыснага развіцця. Напрыклад, казахстанскі бок падкрэсліў перспектыўнасць узаемадзеяння ў галіне IT. Таксама на сустрэчы была выказана верагоднасць і пабрацімскага супрацоўніцтва. Вераніка Яковец, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія Брэст.